Елачныя кірмашы адкрыліся на Гродзеншчыне. Па вобласці пачалі працу 1,5 сотні гандлёвых пляцовак, арганізаваных лясгасамі. На іх у асартыменце прадстаўлены навагоднія дрэўцы і елкі ў катках, а дзесьці ёсць і букеты з галінак. 16 елачных кірмашоў 20 снежня запрасілі па зялёны тавар жыхароў абласнога цэнтра. Сваіх іглістых прыгажунь на іх прапануюць гродзенскі, скідзельскі, ваўкавыскі і шчучынскі лясгасы. Ужо ў першы дзень працы на елачных кірмашах ідзе бойкі гандаль, што пацвярджае, аматараў жывых навагодніх дрэўцаў сёння нямала, і стварыць святочную атмасферу ў сваіх дамах гараджане хочуць як мага хутчэй. Ёсць выбор. Ну, надо смотрець, конечно, там в зависимости... на что обращается внимание, там, если низ густой, верх там менее, ну, все нормально, можно выбрать. Всегда живую покупаем. Приятнее запах, вот этот запах. Когда есть запах, оно чувствуется, праздник. Чувствуется Новый год, безусловно, конечно. А съездили в центр, посмотрели вечером, вообще хорошо. У пераднавагодні перыяд у Прынёмані плануюць рэалізаваць звыш 27 тысяч елак і хвой. Кошт елкі да метра – 12 рублёў. За навагоднюю прыгажуню ў катцы прыйдзецца аддаць каля 32 рублёў. Усе дрэўцы выгадаваны на плантацыях лясгасаў вобласці.